І калі наблізіліся яны да Іерусаліма, да Бетфага і Бетаніі на гары Аліўнай, Ісус пасылае 2 з вучняў сваіх і гаворыць ім: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, і пры ўваходзе ў яе зараз знойдзеце асляня прывязанае, на якім яшчэ ніхто з людзей не ездзіў. Адвяжыце яго і прывядзіце. І калі б хто вас спытаўся, што вы робіце, скажыце, Господ яго патрабуе, і адразу ж адашле яго сюды». Пайшлі тады і знайшлі асляня пры варотах звонку на скрыжаванні і адвязалі яго. Некаторыя з там стаяўшых казалі ім: «Чаму адвязваеце асляня?» А яны адказалі ім, як сказаў Ісус, і адпусцілі іх. І прывялі асляня да Ісуса і ўсклалі на яго адзенне сваё, і ён сеў на яго. І многія клалі на дарозе сваё адзенне, а іншае зелля, якое сціналі на палях, кідалі на дарогу. І тыя, што ішлі наперадзе, і што ішлі за ім, крычалі: «Гасанна, дабраславёны, хто прыходзіць у імя Господа! Дабраславёна валадарства айца нашага Давіда, якое надыходзіць у імя Господа! Гасанна на вышынях!» І ўвайшоў у Іерусалім, у святыню, і, агледзеўшы ўсё, бо ўжо была вячэрняя пара, з 12 выйшаў у Бетанію. І назаўтра, калі выходзіў з Бетаніі, адчуў голад. І калі здалёк убачыў дрэва фігавае, пакрытае лістотаю, падышоў, ці не знойдзе, што на ім. І калі падышоў да дрэва, нічога акрамя лістоты не знайшоў, бо не была пара на фігі. І, звяртаючыся да дрэва, сказаў: «Няхай ужо ніколі не есць з цябе ніхто пладоў». І чулі гэта вучні яго. І прыходзіць у Іерусалім. І калі ўвайшоў у святыню, пачаў выганяць прадаючых і купляючых у святыні, і сталы мянялаў і лаўкі прадаўцоў галубоў перакуліў. Ды не дазволіў, каб якую рэч пераносілі праз святыню. І навучаў іх, кажучы: «Няўжо не напісана: Дом мой домам малітвы будзе названы для ўсіх народаў, а вы зрабілі яго пячорай разбойнікаў». Пачуўшы гэта, першасвятары і кніжнікі шукалі, як яго загубіць, бо баяліся яго, паколькі ўсе людзі захапляліся яго навукай. А калі звечарэла, выйшлі з горада. І калі праходзілі раніцай, убачылі дрэва фігавае з сохшым ад карэнняў. Дык прыпомніўшы, Пётра кажа яму: «Рабі, вось фігавае дрэва, што ты пракляў, сохла». І адказваючы, Ісус гаворыць ім: «Майце веру Божую. Сапраўды кажу вам, каб хто сказаў гэтай гары: падыміся і кінься ў мора, і не сумняваўся ў сэрцы сваім, але верыў, што станецца, як скажа, станецца яму. Таму кажу вам, усё, пра што ў малітве просіце, верце, што атрымаеце, і будзе вам. І калі становіцеся маліцца, адпусціце, калі што маеце супраць каго, каб і Айцец ваш, які ў небе, адпусціў вам грахі вашыя. Калі ж не адпускаеце, то і Айцец ваш, які ў небе, не адпусціць вам правіны вашыя». І зноў прыходзяць у Іерусалім.
І калі Ісус хадзіў па святыні, падышлі да яго першасвятары, кніжнікі і старшыні і казалі яму: «Якою ўладаю ты гэта робіш? Ды хто табе даў такую ўладу, каб ты гэта рабіў?» А Ісус гаворыць ім: «І я ў вас запытаюся адно слово. Адкажыце мне, тады і я вам скажу, якою ўладаю я гэта раблю. Хрост Яна з неба быў ці ад людзей? Адкажыце мне». Яны разважалі між сабой, кажучы: «Калі скажам з неба, ён скажа нам, дык чаму тады не паверылі яму? А калі сказаць ад людзей, яны баяліся народа, бо ўсе лічылі Яна за праўдзівага прарока». І адказваючы, сказалі Ісусу: «Не ведаем». А Ісус гаворыць ім: «І я вам не скажу, якою ўладаю гэта раблю».